Жанчыны зараз складаюць 53,5% насельніцтва нашага рэгіёна. Увогуле сярэднестатыстычнай жыхарцы Гомельскай вобласці 43 гады. Сярэдні ўзрост уступлення жанчын у шлюб штогод павышаецца. На сёння гэты паказчык перавышае 25,5 гадоў. Многія жыхаркі рэгіёна вырашаюць спачатку атрымаць прафесію, а ўжо затым ствараць сям'ю. Дарэчы, ўзровень іх адукацыі больш высокі, чым у мужчын. Самая папулярная жаночая прафесія – настаўнік. У сферы адукацыі і працуе кожная чацвёртая жыхарка рэгіёна. На другім месцы – ахова здароўя. У гэтай сферы працуе кожная сёмая. У тройцы лідраў таксама рознічны гандаль. У ім задзейнічана кожная дзясятая жанчына Гомельшчыны. Пры гэтым сучасныя жанчыны з лёгкасцю асвойваюць і так званыя мужчынскія прафесіі. Сегодня женщины работают во всех сферах деятельности. Мы привыкли видеть женщину водителем троллейбуса, мы привыкли видеть женщину руководителя. В год науки хочется отметить, что из общего числа лиц, работающих в этой сфере, женщины занимают 40%.